Злучаныя Штаты здымаюць санкцыі з Беларусь-Калію. Бацькі дзяцей з анкалогіяй звярнуліся да Лукашэнкі. Канец сакавіка прынясе ў Беларусь амаль летняе надвор'е. Пра гэтыя ды іншыя падзеі пятніцы 27 сакавіка распавяду ў кароткім выданні навінаў. Вітаю! Міністэрства фінансаў ЗША абвясціла пра выключэнне са свайго санкцыйнага спісу Беларусь-Калію і беларускай калійнай кампаніі. Спецпасланнік Дональда Трампа Джон Коул у інтэрв'ю літоўскаму выданню ЛРТ выказаў спадзеў на магчымасць транспартавання беларускага калію праз клайпедскі порт. Калійныя ўгнаенні з Беларусі павінны праходзіць праз Літву, адкрываючы для іх Еўропу аж да Злучаных Штатаў. Я спадзяюся, што Літва пагодзіцца на двухбаковы дыялог з рэжымам Лукашэнкі на ўзроўні намеснікаў міністраў замежных спраў. Нам трэба спыніць тое, што перашкаджае жыццю абодвух бакоў. Таксама ЗША выдалі новую ліцэнзію для правядзення асобных фінансавых аперацый з Белінвестбанкам. Дырэктыву, якая раней абмяжоўвала працу Міністэрства фінансаў Беларусі і Банку развіцця, скасавалі. У амерыканскім міністэрстве фінансаў падкрэслілі, што гэтыя змены кропкавыя і не азначаюць поўнага скасавання санкцыяў супраць Беларусі. Пра частковае зняццё санкцыяў Лукашенка дамовіўся з спецпасланнікам Дональда Трампа Джонам Коулам падчас візіту апошняга ў Менск 19 сакавіка. У межах угоды з турмаў у Беларусі выпусцілі 250 палітзняволеных. 15 з іх без дакументаў выслалі ў Літву, а 235 дазволілі застацца на радзіме. Бацькі хворых на рак дзяцей запісалі ў соцсетках зварот да Лукашэнкі з просьбай скасаваць рашэнне аб ліквідацыі дабрачыннага фонду Kinder Vita. Пожалуйста, услышьте нас. Отмените решение Мингорисполкома о ликвидации благотворительной организации Kinder Vita. Нельзя ликвидировать то, что спасает детские жизни. Сохраним фонд Kinder Vita. Всех неравнодушных просим сделать максимальный репост. Закрыць арганізацыю, якая стала сапраўднай апорай для сем'яў з дзецьмі, хворымі на анкалогію, пастанавіла калегія галоўнага ўпраўлення юстыцыі Менгарвыканкаму. Для каманды праекту гэтая навіна стала поўнай нечаканасцю. Афіцыйнай прычынай назвалі ажыццяўленне дзейнасці, якая не адпавядае мэтам і прадмету, пазначаным у статуце. Валанцёры падкрэсліваюць, усе 5 гадоў яны працавалі выключна ў прававым полі, рэгулярна публікавалі фінансавыя справаздачы і вялі максімальна празрыстую дзейнасць. За гэты час Kinder Vita дапамагла велізарнай колькасці дзяцей прайсці шлях ад дыягназу да выздараўлення. КДБ працягвае справу кнігароў. Стала вядома пра паўторнае затрыманне галоўнага рэдактара выдавецтва «Тэхналогія» 75-гадовага Змітра Санько. Верагодна, гаворка пра завядзенне крымінальнай справы. Месяц таму Санько ўжо затрымлівалі ў межах так званай справы кнігароў, але адпусцілі. Тады шэраг выдаўцоў і распаўсюднікаў кніг былі спачатку затрыманыя паводле адміністрацыйных артыкулаў. Але пазней ім інкрымінавалі нібыта ўзаемадзеянне з экстрэмісцкім фармаваннем. Такім фармаваннем улады прызналі так званую кааліцыю друкарскіх выдавецтваў. Адметна, што зрабілі гэта ўжо пасля затрыманняў. Разам з тым, напярэдадні праваабаронцы вясны паведамілі пра выхад на волю двух іншых фігурантаў справы кнігароў – Алеся Яўдахі і Вацлава Богдановича. Пры гэтым Зміцер Колас і Вікторыя Богданович застаюцца ў СІЗА КДБ. На Гомельшчыне ў Лоеўскім раёне дрон упаў проста на гарод мясцовага жыхара. Паводле выдання «Флагшток» беспілотнік вывезлі вайскоўцы. Абставіны здарэння пакуль невядомыя. Вядома, што 24 сакавіка пры масаваным удары Расіі па ўкраіне некалькі беспілотнікаў выкарыстоўвалі паветраную прастору Брагінскага і Добрускага раёнаў. Таксама Украіна абвяшчала паветраную трывогу на мяжы з Брагінскім раёнам праз аб'ект над Беларуссю. Пазней канал Е-радар абвесціў, што трывога аказалася фальшывая. Гэта беларускі верталёт патруляваў мяжу. У Менску ад сёння на 15 копеек падаражэў праезд у грамадскім транспарце. Кошт квітка на аўтобус, тралейбус, трамвай і электробус цяпер складае 1 рубель і 10 копеек, а ў метро 1 рубель і 15 копеек. Падаражэнне анансавалі 5 дзён таму, і ў Менчукоў было трохі часу, каб да яго падрыхтавацца. Некаторыя кінуліся купляць жэтоны на метро. Як справаздачыцца метрапалітэн, адзін з пасажыраў спрабаваў набыць ажно 3000 штук, што каштавала б яму 3000 рублёў. Ці задаволілі ягоныя жаданні, невядома.
Под Смоленском выкрыли масштабную вытворчасць фальшивой кока-колы. У городе Рудни былы директор заводу банкрута наладзіў выпуск сурагату у антисанитарных умовах. Працавалі там каля 20 нелегальных рабочих. Але галоўная хитрасць махінатараў была у этыкетцы. Каб паспяхова збываць кантрафакт на рынках Москвы, на бутэльках пазначылі «Выраблена ў Рэспубліцы Беларусь». Таксама былі этыкеткі пра выраб напою ў Грузіі ці Азербайджане. На прадпрыемстве была наладжана поўная аўтаматызаваная лінія, якая працавала ў 2 змены, а пластикавую тару выпускалі проста на месцы. Падчас рэйду расійская паліцыя канфіскавала амаль 50 тысяч гатовых да продажу 2-літровых бутэлек. У Белавежскай пушчы паболела зуброў. Пра гэта справаздачацца супрацоўнікі навуковага аддзелу егерскай службы нацыянальнага парку. Станам на 1 студзеня 2026 году у Белавежскай пушчы налічылі 784 зубры. Гэта на 58 галоваў болей, чым год таму. Большасць папуляцыі, 425 жывёлінаў, складаюць дарослыя самкі, а вось дарослых самцоў усяго 130. Зубры жывуць у пушчы нераўнамерна, некалькімі вялікімі чародамі. У найбольшай 263 жывёліны. У Дзяржынску знялі з пастаменту помнік Феліксу Дзяржынскаму. І хоць імя заснавальніка чырвонага тэрору звязана з цёмнымі старонкамі гісторыі і палітычнымі рэпрэсіямі, прычына дэмантажу не пераасэнсаванне мінулага, а маштабная рэканструкцыя гораду. І неўзабаве манумент вернуць на месца. Дзяржынск рыхтуецца прыняць абласны фестываль «Кірмаш Дзяржынкі-2026». І мясцовыя ўлады плануюць асвяжыць цэнтральныя вуліцы. Фігуру жалезнага Фелікса чакае комплексная рэстаўрацыя. Спецыялісты абновяць вонкавы выгляд помніка і ліквідуюць сляды натуральнага зносу. Пасля добраўпарадкавання Дзяржынскі вернецца ў гарадскі сквер. Праўда, пункт дыслакацыі трохі зменіцца. Паводле плану абноўлены помнік паставяць прыкладна за 100 метраў ад ранейшага месца. І да навінаў спорту. Зборная Беларусі па футболе здабыла перамогу ў дэбютным матчы пад кіраўніцтвам Віктара Ганчарэнкі. Нашыя футбалісты выявіліся мацнейшымі за кіпрыётаў 1-0. Гол на рахунку дэбютанта зборнай Івана Ціхамірава. А вось хакейная менская «Дынама» здабыло перамогу ў другой гульні 1/8 фіналу плэй-офф Кубку Гагарына супраць маскоўскага «Дынама». Гэтым разам на менскай арэне зубры перамаглі з лікам 4-1. Третья гульня серии до 4 перамог пройдет 28 сакавіка у Москве. Легче, думаю, не будет, да, надо, главное, грамотно подготовиться, сделать разбор, работу над ошибками, в принципе, делать ту же правильную работу, которую делали на льду, друг за друга, помогать и, соответственно, играть так же. Сакавік завяршаецца на мажорнай ноце. У Беларусі ідзе амаль летняе цяпло. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, да канца тыдня тэмпературны фон будзе на 5-8 градусаў вышэйшы за кліматычную норму. Паветраныя масы з поўдня пачнуць праграваць краіну ўжо сёння. Калі на паўночным захадзе будзе плюс 11, то на паўднёвым усходзе слупок тэрмометра ўзляціць да плюс 19. Ападкаў амаль не чакаецца. Самым сонечным днём тыдня абяцае быць субота. Пад уплывам вобласці павышанага ціску па ўсёй краіне будзе суха і цёпла, ад 12 да 19 градусаў цяпла. Аднак за тэмпературным пікам прыйдзе паступовае пахаладанне. Ужо з пачатку наступнага тыдня дажджы зробяцца часцейшымі, а тэрмометры пакажуць больш звыклыя для гэтай пары плюс 7-14 градусаў. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры Белсату. Заклікаю ставіць лайки і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.